Танк падбел чырвона-белым сцягам у Курскай вобласці. Мы ўсе бачылі гэтыя натхняльныя кадры, якія на гэтым тыдні распаўсюдзіліся ў інтэрнэце. Беларускія добраахвотнікі дапамагаюць Украіне ў іх барацьбе, але яшчэ месяц таму ніхто не мог сабе ўявіць, што украінскія войскі войдуць на тэрыторыю краіны-агрэсара. Што гэта азначае? І ці зможа змена сітуацыі на фронце наблізіць мір? Якія высновы для нас з вамі, для беларусаў? Падзеі ў Курскай вобласці, якія адбываюцца ў гэтыя дні, адлюстраванне таго, наколькі радыкальна можа змяніцца сітуацыя кожнага дня, нават заўтра раніцай, калі Лукашенко памрэ. Агрэсар, які намагаўся за 3 дні захапіць Украіну, цяпер вымушаны абараняцца ўжо на сваёй уласнай тэрыторыі. І больш за тое, нават не можа прызнаць тэрыторыю Курскай вобласці акупаванай, бо па такой жа логіцы трэба будзе прызнаць і акупацыю Данецкай, Луганскай, Запорожскай, Херсонскай абласцей, дарэчы, частку якіх кантралююць узброеныя сілы Украіны. І веру, што вернуць іх поўнасцю. Украінцы кантралююць частку тэрыторыі, значыцца, што яны акупавалі тую тэрыторыю, якую Пуцін уключыў у склад Расійскай Федэрацыі рашэннем, агульным рашэннем там, на нейкім сходзе. Памятаеце, яшчэ ў 2022 годзе ўпісаў гэта ў Канстытуцыю. А з іншага боку дзейнічае прынцып узаемнасці. Калі рускія акупавалі частку Украіны, значыць, і Украіна акупавала частку Расіі. Тут як бы пад у Пуціна, пад у Крамлі. Як жа рэагаваць на гэту сітуацыю? Як прызнаць тых грамадзянаў Расійскай Федэрацыі, якія знаходзяцца на гэтай тэрыторыі? Цікавая сітуацыя. Украінцы паказалі ўсяму свету, што няма чырвоных ліній. Пра гэта сказаў сёння і прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі падчас свайго выступлення з нагоды Дня незалежнасці ўкраіне. Яны прызналі, што няма чырвоных ліній, калі парушаюцца межы незалежнай дзяржавы. Адказ у гэтай сітуацыі можа быць люстэркавым. Падзеі ў Курскай вобласці гэта прыклад і ўсім нам, сапраўды нам, беларусам, што нельга здавацца, што трэба працягваць змаганне, і яно абавязкова прынясе вынік. На маю думку, уваходжанне ўзброеных сіл Украіны на тэрыторыю Курскай вобласці Расіі, якое адбылося напярэдадні Дня незалежнасці Украіны, гэта набліжэнне да магчымых прынцыповых зменаў у вайне, якую пачала Расія пры падтрымцы дыктатара Лукашэнкі. І зменаў гэтых на карысць Украіны. Дыктатары не разумеюць аніякай мовы, акрамя мовы сілы. І таму дэманстрацыя гэтай сілы можа наблізіць умоўны мір. Чаму умоўны? Таму што пакуль не зменіцца ўлада ў Крамлі, устойлівага міру чакаць не варта. Таму ў гэты момант важна, каб Захад нарошчваў ваенную і эканамічную дапамогу зброі для Украіны. Гэта, калі хочаце, вырашальны перыяд гэтай вайны. Дыктатар Лукашенка таксама баіцца сілы. Дыктатар Лукашенка баіцца тых падзей, якія адбываюцца ў Курскай вобласці. І мы ўсе з вамі бачылі яго інтэрв'ю, якое ён даў расійскаму прапагандысту. Там ён кіраваў месаджы і ў бок Еўропы, і ў бок Украіны, і Расіі штосьці казаў, усіх аблаяў. Бачна было, што ён быў абсалютна ў дрэнным гумары і фактычна не кантраляваў нават свае словы. Хацеў усім спадабацца, на ўсіх стульях пасядзець, але адначасова ўсіх і абразіў. Паглядзіце, дарэчы, на YouTube-канале разбор гэтага інтэрв'ю, на маім YouTube-канале, вы можете яго знайсці. Дарэчы, і падтрымайце гэта відэо, калі можна, лайкамі. Прабачце, што да вас так звяртаюся як палітык, але прасоўванне матэрыялаў для нас таксама з'яўляецца вельмі важным. Дарэчы, дыктатар баіцца сілы. І менавіта таму сёння, хто чытаў, а хто не, вельмі важная інфармацыя, адбыліся масавыя затрыманні сярод вайскоўцаў, беларускіх вайскоўцаў у Лепельскім раёне Віцебскай вобласці. 6 вайскоўцаў было затрыманых. І папярэдняй інфармацыі сярод іх ёсць і афіцэры. Думаю, што яны таксама сачылі за навінамі на фронце. І перадавалі адзін аднаму і шырэй гэтую інфармацыю, бо менавіта за распаўсюд так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў іх і затрымалі. І я шчыра веру,
Я шчыра спадзяюся, я перакананы, што такіх афіцэраў у Беларусі большасць. Ну, не буду казаць гэта пра генералаў. Для мяне яны ўвогуле толькі што зорачкі вялікі на пагонах маюць, а генераламі беларускімі не з'яўляюцца. Бо калі б былі б генераламі, даўно б арыштавалі бы Лукашэнку і перадалі бы ўладу беларускаму народу. Але афіцэры, маладыя афіцэры ёсць. І гэта натхняе, як і той бел-чырвона-белы сцяг над танкам, які быў на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Натхняюць нашы добраахвотнікі ва ўкраіне, якія змагаюцца за незалежнасць Украіны. Незалежнасць, якую святкуе сёння наш сусед. Украіна моцная краіна. Памятаю, што калісьці я сам ініцыяваў маё прызначэнне накіравання мяне паслом на працу ў Кіеў, паслом Беларусі ў Кіеве. І гэта адбылося ў 2014 годзе. Чаму? Пасля падзей у Крыму, на Донбасе я вельмі хацеў паехаць працаваць у Кіеў. Нават размаўляў пра гэта з намесніцай міністра замежных спраў Аленай Купчыной, з міністрам замежных спраў Владзімірам Макеем. І вы ведаеце, гэтая ініцыятыва разглядалася. Настолькі разглядалася, што была фармальная прапанова. Сярод 12 кандыдатаў амбасадараў у розныя краіны свету было і маё прозвішча Павел Латушкі на прызначэнне паслом Беларусі ў Кіеве ў 2014 годзе. Тады кіраўніком адміністрацыі Лукашэнкі быў Андрэй Кабякоў. Пазней ён ужо стаў прэм'ер-міністрам, а тады кіраўніком адміністрацыі. І ён напісаў сваю нязгоду з такой прапановай, сказаўшы, што Латушка яшчэ не адпрацаваў у Парыжы, яму яшчэ шмат там што ёсць зрабіць, таму ў Кіеў ехаць не трэба. Чаму я хацеў паехаць у Кіеў? Бо ў той момант я разумеў, што менавіта ў Кіеве будзе вырашацца лёс еўрапейскай, сусветнай палітыкі. Я разумеў, што калі пераможа Украіна, калі ёй удасца выстаяць пасля першай спробы, першай часткі агрэсіі супраць незалежнай краіны, то гэта стварае перспектывы да зменаў і для нас. Я любіў і люблю Кіеў, вельмі люблю гэтую краіну і заўсёды з задавальненнем прыязджаў тады яшчэ працуючы міністрам культуры. Калісьці ўзгадываў, што ганаруся тым, што з маёй ініцыятывы у цэнтры Кіева, каля пасольства Беларусі, адкрыты помнік Уладзіміру Караткевічу. Таксама памятаю, што мы адкрывалі спецыяльны пакой для вывучэння беларускай мовы і літаратуры ў Кіеўскім нацыянальным універсітэце імя Шаўчэнкі. Наколькі магчыма, стараўся развіваць супрацоўніцтва з тэатральнымі калектывамі Украіны. Бо гэта сапраўды дружалюбная была заўсёды для нас краіна. Я спадзяюся, што яна застаецца такой і ў будучым, нягледзячы на тое, што здзейсніў рэжым Лукашэнкі ў адносінах да Украіны і украінцаў. Мы будзем намагацца гэтага, напэўна, намагацца таго, каб нашы адносіны былі сапраўды добрасуседскімі. Але да гэтага яшчэ шмат працы для нас, перадусім для беларусаў. Так вось, тады гэтая прапанова разглядалася, і Андрэй Кабякоў напісаў адмоўную прапанову, і Лукашенко з гэтым пагадзіўся. Але Макей не пагадзіўся і пайшоў да дыктатара і пераканаў яго ў тым, што варта, каб Павел Латушка быў накіраваны паслом Беларусі ў Кіеў. І Лукашенко пагадзіўся. Нават у мяне адбылася ў кабінеце ў Макея размова, які сказаў, што ваша кандыдатура ўзгоднена, рыхтуйцеся на выезд у Кіеў. Гэта адбудзецца 10-5 месяцаў. У вас ёсць час для падрыхтоўкі. Я нават пачаў вывучаць украінскую мову, адсочваў навіны, дарэчы, усе украінскія, так паглыбляцца ў кантэкст украінскі. Пазней у меня адбылася таксама размова з першым намеснікам міністра замежных спраў Александром Юрьевичем Міхневічем, які сказаў, што трэба знайсці нейкую правільны падыход, якім чынам будзем мяняць Валентина Вялічка, які ўжо адышоў у іншы свет, а на той момант ён ужо 14 гадоў быў паслом Беларусі ў Кіеве. Вось так нібы ўсё было ўзгоднена, і я вярнуўся ў Парыж рыхтавацца да таго, што буду выязджаць у Кіеў. Вельмі хацеў там працаваць і лічыў, што гэта будзе канкрэтная, цікавая, выніковая і патрэбная для нашай краіны праца. Але пазней усё сцішылася, і ў выніку паслом Беларусі ў Кіеў быў прызначаны Ігор Сокал. Былы вайсковец з Міністэрства абароны. Вось такое канчатковае ў выніку рашэнне было Лукашэнкі. Барацьба Украіны сёння – гэта барацьба за бяспеку ўсёй Европы. І ўсе, я думаю, хто
сёння глядзіць за сітуацыяй ва ўкраіне, разумее і падтрымлівае гэты тэзіс, бо украінцы змагаюцца не толькі за сваю незалежнасць, але таксама за бяспеку ўсёй Еўропы. Тое, што раней лічылася па змаўчанні недатыкальным, сёння даводзіцца абараняць. 10 гадоў таму, у 2013 годзе, пачалося злачынства супраць сусветнага парадку, супраць непарушнасці межаў, супраць суверэннай дзяржавы, Украіна. Уваход расійскіх войскаў на тэрыторыю незалежнай дзяржавы, анексія Крыма, акупацыя Донбаса, дзесяткі тысяч жыццяў украінцаў, якія абаранялі свой дом, гэта не проста старонкі гісторыі. Гэта крывавыя шнары на целе Еўропы. Крамлёўскія гаспадары марылі адабраць у украінцаў гэты дзень, забраць іх непахіснасць і свабоду. Яны былі ўпэўненыя, што гэта справа 3 дзён. Але украінцы не дазволілі гэта зрабіць. І гонар і слава украінцам і украінскаму народу у гэтыя дні на працягу гэтых гадоў. Прайшло некалькі гадоў. Украіна не толькі змагла адстаяць сваю незалежнасць, але і ўмацавала свае сілы. Цяпер агрэсар, які так хацеў узяць пад свой кантроль Украіну, церпіць ад ваенных дзеянняў на ўласнай тэрыторыі. Украінцы не здаліся. Яны ўсталі на абарону сваёй зямлі, свайго дома. І сёння, нягледзячы на ўсе цяжкасці, яны працягваюць змагацца. Іх мужнасць натхняе ўвесь свет. Я думаю, шмат каго з беларусаў натхняе таксама мужнасць украінскага народа. Дарэчы, таксама яшчэ адна гісторыя. Памятаю, што пасля першай фазы агрэсіі Расіі супраць Украіны ў 2014 годзе ў штаб-кватэры ЮНЕСКО ў мяне адбылася размова з намеснікам пастаяннага прадстаўніка Украіны пры ЮНЕСКО. І я яму сказаў наступнае, што калі вам удасца перамагчы, то гэта будзе перадумовай і нашай перамогі, перамогі беларусаў, беларускага народу. Ён паглядзеў на мяне такімі шырокімі вачыма, здзіўлена, што ён чуе такія словы ад пасла Беларусі у Парыжы, пастаяннага прадстаўніка Беларусі пры ЮНЕСКО. Нават мне падалося, што ён мне не паверыў. Але я казаў шчыра ў той момант. Дарэчы, я ўзгадваю таксама і дыскусіі ў дыпламатычным корпусе у пасольстве у Францыі. Не ўсе былі на баку Украіны ў той момант, але галоўным аргументам для мяне быў тады. Добра, уявіце сабе Гомель. Рускія акупуюць Гомель, і мы з гэтым пагадзімся, бо там большасць размаўляе на рускай мове, і трэба будзе ім абараніць рускамоўнае насельніцтва. Вось і уявіце такую ж самую гісторыю ў Беларусі, і мы будзем моўчкі на гэта глядзець. Але не гледзячы на гэта, падтрымка тэрытарыяльнай цэласнасці, незалежнасці Украіны гучала сярод дыпламатаў, якія працавалі ў Міністэрстве замежных спраў Беларусі ў 2014 годзе, ў 2022 годзе. Дарэчы, мы ведаем з вамі гісторыю, што мінімум я ведаю 2 дыпламатаў, якія звольніліся з працы ў Міністэрстве замежных спраў у 2022 годзе, калі пачалася агрэсія. А генеральнае консульства Беларусі ў Мюнхене фактычна поўнасцю звольнілася за выключэннем генеральнага консула. Можа, гэта і малыя прыклады, але ўсё ж такі прыклады таго, як рэагавалі таксама і прафесійныя дыпламаты на спробу акупацыі, агрэсіі супраць Украіны. Перакананы, што нават цяпер большасць дыпламатаў у беларускім МЗС выступаюць супраць агрэсіі Расіі. Маўчаць, гэта праўда, гэта іх выбар маўчаць, не казаць шчыра, не дзейнічаць, але ўсё ж такі, ведаючы з унутры сістэму МЗС, я перакананы, што большасць разумее, што такое міжнароднае права, што такое агрэсія супраць незалежнай дзяржавы і хто распачаў гэтую агрэсію. Таму перакананы, што большасць абсалютна на баку Украіны. Мне прыходзілася бываць у Кіеве ў гэтыя гады і памятаю тую бамбёжку і некалькі бамбёжак, якія перажыў у бомбасховішчах у Кіеве. І, здаецца, быў і быў, перажыў і перажыў. Але уявіце сабе, калі людзі жывуць так кожнага дня. Калі украінцы церпяць ад гэтай агрэсіі ўжо шмат гадоў. І ракеты ляцяць у бок Украіны і падаюць на головы украінскіх дзетак, украінскіх жанчын, мужчын. Колькі ахвяраў ужо панесла гэтая вайна, і Украіна панесла ў сувязі з гэтай
вайной. Гэта жах. І гэты жах ажыццяўляе саюзнік Лукашэнкі. А Лукашенко, як яго саюзнік і рэжым, дапамагае ў гэтым. І я добра памятаю ноч з 23 на 24 лютага 2022 года. Ноч пачатку паўнамаштабнай агрэсіі Расіі супраць Украіны. Для мяне, як для беларускага палітыка, як для беларуса, асабліва балюча было назіраць, як расійскія войскі ўрываліся ва Ўкраіну з тэрыторыі Беларусі. Дыктатар Лукашенко, які ўзурпаваў уладу ў Беларусі, разгарнуўшы для свайго праўлення велізарную рэпрэсіўную машыну, стаў вайсковым злачынцам, стаў агрэсарам. Ужо неўзабаве ён быў замешаны ў незаконным перамяшчэнні украінскіх дзяцей у Беларусь. Звыш 3,5 тысяч украінскіх дзяцей было вывезена з Украіны. І гэта ваеннае злачынства. Бо над імі ажыццяўляюць індактрынацыю. Іх прымушаюць забыцца, што яны украінцы, што яны грамадзяне Украіны. Яны хочуць, каб яны чуліся сябе рускімі. Лукашенко абавязкова паўстане перад судом за яго здзяйсненне. І наша каманда Народнае антыкрызіснае ўпраўлення, як вы ведаеце, накіравала ўжо 2 камунікацыі ў Міжнародны крымінальны суд у Газе. І яны разглядаюцца. І мы працягваем збіраць матэрыялы і будзем перадаваць іх больш. Не так даўно мы перадалі нашы матэрыялы генеральнаму пракурору Літвы. Таксама я даваў паказанні для генеральнай пракуратуры Літвы. Мы будзем працягваць гэтую дзейнасць. І мы не спынімся, пакуль Лукашенко не будзе прыцягнуты да адказнасці за зробленае як у адносінах да украінскага народу, так і ў адносінах да беларускага народу. Узгадваючы гэтыя злачынствы рэжыму, надзвычай крывадушна гучаць сённяшнія віншаванні Лукашэнкі. Хто прачытаў, я спачуваю вам, бо гэта сапраўды крывадушша самай што ні на ёсць вялікай літары. Гэтыя віншаванні ў двукосі ў адрас украінцаў, жыхароў Украіны, украінскага народу з днём незалежнасці, з пажаданнямі мірнага неба і дабрабыту. Гэты чалавек, Лукашенко, дыктатар, забойца, ваенны злачынец, і ён жадае Украіне мірнага небу, расказвае пра нейкія прыязныя адносіны да украінскага народу, забыўшыся пра тое, што прадставіў тэрыторыю Беларусі з нашай беларускай зямлі. Больш за 800 ракет вылетела у бок Украіны. Колькі стартавала самалётаў, колькі было забітых, пакалечаных украінцаў з таго, што Лукашенко даў поўную інфраструктуру, адкрыў межы для таго, каб расійскія войскі накіраваліся ў бок Кіева. І, дзякуй Богу, хапіла мужнасці украінскаму народу вытрымаць, выстаяць. І Кіев выстаяў. А калі не, каго б ён віншаваў? І з чым бы ён віншаваў? Гэты чалавек здраднік. Гэты чалавек, які не мае права называцца беларусам. Ён не можа быць ні прэзідэнтам краіны, бо ён злачынец перадусім, хлуслівы злачынец. Менавіта з-за яго загінула шмат людзей ва Ўкраіне. А сёння ён накіраваў зноў войскі на мяжу з Украінай, каб адцягнуць рэзервы украінскія для абароны мяжы з Беларусю, каб яны не маглі быць выкарыстаны ў Курскай вобласці на іншых лініях сутыкнення па лініі фронту. І ён жадае Украіне і украінцам мірнага небу. Ён павінен сядзець у трыбунале, у Міжнародным крымінальным судзе у Газе і адказваць за ўсе тыя злачынствы, якія ён зрабіў, а не віншаваць Украіну і украінскі народ. Нягледзячы на масавыя рэпрэсіі ў Беларусі, на дэпартацыю нязгодных з краіны, большасць беларусаў па-ранейшаму на баку Украіны. І ў гэты дзень я хацеў бы узгадаць беларусаў, якія зрабілі ўнёсак у гэтую барацьбу. І затрыманых падчас антываенных пратэстаў у Беларусі, якія падпалі пад каток рэпрэсій за тое, што выступалі супраць вайны. І беларускіх рэйкавых партызан. І важна, што ўсё ж такі гэтыя суддзі, якія пакаралі нашых беларускіх партызан, трапілі пад санкцыі. І мы рабілі гэта як каманда Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, як прыярытэт. Так, мы хацелі, каб яны адказвалі перад судом, і яны адкажуць перад судом, гэтыя суддзі. Але сёння яны, як мінімум, ужо пад санкцыямі Еўрапейскага Саюза і не толькі. Беларускіх партызан я ўзгадваю сёння, якія атрымалі гэтыя велізарныя тэрміны зняволення, але якія здолелі запаволіць наступ расійскіх войскаў з боку Беларусі. І байцоў
палка Кастуся Каліноўскага, іншых беларускіх добраахвотнікаў, якія сваёй самаадданай барацьбой, сваімі жыццямі, здароўем дапамагаюць Украіне стрымліваць наступ агрэсара. Беларускай дыаспары, якая дапамагае нашым беларускім добраахвотнікам. Усім прадстаўнікам дэмакратычных сілаў, бо мы ўсе разам. Я перакананы, большасць з нас за тое, каб Украіна перамагла у гэтай жудаснай вайне. Я не маю права казаць ад імя ўсіх беларусаў, але перакананы ў тым, што большасць з нас цвёрда разумее, што лёс незалежнасці нашай краіны, лёс усяго рэгіёна сёння вырашаецца на франтах ва ўкраіне. І калі здацца, калі аслабіць супраціў, то ёсць усе падставы меркаваць, што з часам расійская агрэсія дойдзе і да іншых краін. Таму для ўсяго цывілізаванага свету, для краін Еўропы і для беларускіх дэмакратычных сілаў перамога Украіны мае стратэгічнае значэнне. І мы падтрымліваем Украіну ў барацьбе за сваю незалежнасць. І сёння, у Дзень незалежнасці Украіны, мы хочам нагадаць нашым украінскім калегам, партнёрам, сябрам: беларусы з вамі. Беларусы на вашым баку. Мы захапляемся вашай мужнай, самаадданай і адважнай барацьбой за вашу краіну, за вашу свабоду і незалежнасць. Барацьба Украіны за сваю незалежнасць – гэта прыклад усім народам і краінам, якія пацярпелі ад рускага імперыялізму. Перамога Украіны – магчымасць перамагчы прыгнёт імперыі. І ў гэтай барацьбе беларусы таксама з вамі. Свет з вамі. З днём незалежнасці, Украіна! Слава Украіне! І жыве Беларусь!